І вось мы зноўку тут у гэтай цудоўнай студыі. І сёння наша размова, як ты ліч Нацыянальная ідэя Барусі. Яна існуе. Схай, ну сам, сама тэрмін нацыянальная ідэя гэта ж крыху як это сказаць, Гэта пытанне без адказу. Ну ні ў адной нацыі не адказу на гэта пытанне. юге, не... дацка. Ну, это прям нацыянальная ідэя Ну і пазіцыянуецца ж як Гэта адна з практык якую выпрацавала гэтая нацыя для чагосьці так восьось і гэта іх каштоўнасць Ну то бок нацыі выпрацоўваюць нейкія рэчы якія могуць сімвалічна патлумачыць там ерыамериканскі Амеркан dream uh -huh. да? як бы таксама не асна пра што ну калі это гавораць мы не приблинен разумеем да там стать чалавекам у Амерерыцы добіцца чагосьці то есть нацыальная ідя это такі канцэпт і іх может быть некалькі Мне падаецца что і Амереры Анды и хюга это все-таки не зусім тое что нацыянальная ідэ мы ад нацыянй ідэі хочам вось сказал і все зразумеў да нікога такого не няма Ну і всестаян шукаюць там дзедзе дзе... гэта вечна пытанне без адказу на якой мы постоянно спрабуем знайсці адказу на кожное пакаленне даесвою І пра гэта мы туды сёння з тобою пазважаем. Uh, вітаю вас шаноўныя гледачыя глядачкі вы на Ю YouTube канале годна. З вамиамі лізаветраваць і мог уддовіць гэта наш падкаст на ростанях. І сёння мы разважаем пра нацыянальную ідэю Беларусьі. Нацыянальная <плук efforts> ідэя, uh, якой яна мусіць быць восьось што гэта агулам гэта нейкі документ сфармуляаваны з некімі думкамі з некімі пастулатамі што гэта вось як ты уяўляешсябе як мусіць выглядаць Не гэта працэс это процесс, процесс думання Ну як бы якія не часцей усё не мае адказу як бы часцей за ўсё все... ён часам можа ў выліцу ў нешта канцэнтраваную думку но не аддобрага жыцця Ну, там не ведаю украінцы могуць зараз сказаць, што іх та нацыянальная ідэя вярнуць там, там тратарыльную цэласнасць, что вся нацыя на гэта працуе. І гэта ну на жаль, тэма ні аднаго года все-таки і ну ясно, что гэта вот самое важе для іх цяпер. А, а калі нацыя знаходзіцца ў больш спакойным э, э, рэжыме, то гэта працэс думання хто мы такія, куды мы рухаемся, Чаму мы нацыя, Чаму мы увогуле вырашылі сабрацца і быць разам шведнае пытанне для нацыі а для чаго ўвогуле Ну для чаго вот это ўсё быць разам ахвяраваць сабой інтару длячаго чаму мы беларусы а, разам Ну не мы ж адны то всім свеце ёсць нацыі мы тут так да тады, калі вось так ва во ўсім свеце ёсць нацыі то атрымліваецца что у кожнага агульная нацыянальная ідэя Не на ну, кожная нация ссво то ця яны не... слухай ну глядзі нацыя гэта пэўны этап развіцця э, развіцця чалавечага грамадства уўсяго Вось нацыя гэта новая форма улады раней лю падпарадкоўваліся нейкаму князю імператару і чалавек быў тычы Вось я нейкага там князя і я нейкай там веры вот это было важна mm. Вось э, пасля стала зразумела что гэта там з развіццём там эканамічных адносінаў, там прыходу ў Бржузіі, капіталізма, з пэўным скепсісстам да царквы. Ну чалавек там у канцы 18 стагоддзя бездумна падпарадкоўвацца нейкаму там імператау, чаму меувіта яму чаму это дзядзька там на троне ці цётка да? чаму я павінен жыццё класці за гэтага чалавека ну, нараджаецца новая ідэі ідэі нацыі якая перахматуе ладу цяпер улада сыходзіць ну першым падкасці казалі адкаго сыходзіць улада можа ад аднаго чалавека ад нейкай групы людзей ад нейкай царквы ад нейкай ідэалогіі а тут было вырашана что лада сыходзіць ад народа Ну і гэта казалась усім зручна Ну гэта зручна э, капіталізму, Ну, важна Да гэта зручана людзям тому што яны цяпер удзельнічаюць у кіраанні краіны так ці інакш Вось і гэта на сёння самае аб'ектыўна бы фар формат існавання тут пытанне проста тады што такое нацыя дзе гэтая межы нацыі і хто гэта Вось і тут ёсць розныя варыянты Ну але часцей за ўсё гэта змяшанне этнічных асаблівасцяў то бок мова uh -huh. Ну шмат у якіх народаў гэта мова і нейкіх грамадзянскіх інстытутаў, якія аказваюцца моцным звязуючым фактарам. Ну там не ведаю у супольнай гісторыі, дзяржаўныя. там Францыі, у Германні яны таксама з ласкуткоў розных садканыя, але наяўнасць да гэтага агульнай нейкай агульных каралёў якім ты ўжо не падпарадковваешься але тое што яны былі ў мінулым цябе звязвае з люзьмі mm -hmm. гэтай тэрыторыіглядзе ты яшчэказа нацыя і народ гэта рознае паняцці і як яны адрозніваюць ну гэта ўжо терминміналагічна бы асаблівасці ну нацыя гэта ўжо сфармаваная структура которая мае сваю інтэлігенцыю там сваю буржуазіюось mm -hmm. і прэтдуе на ладу на поўнай тэрыторыі А народ ну народ гэта больше агульное абстрактное понятие то есть народ не абавязкова можа мець прэтэнзій там на нацыальную нация это крышечку вышэйка ну, да, яркий... вельмі спрашчать то нация гэта просто больш арганізаваная народ yeah. Yeah. Калі, калі вот так уж зусім спросить мы часто просто кажем беларускі народ а фактыч ж мы нация ну Ну, спрачаюцца гісторыкі нацыя мы яшчэ не нацыя Ну будзем лічыць что нация ўжо ну, принамсі рухаемся у да, гэтым да, кірунку да. але ўжо просто народам Слухай, нас... ну, я, ну, слова нацыі народ не супраць постаўляюцца гэта просто крыху з розных дыскурсаў гаворка тому дзі... принамсі мы ж кажем про нацыянальную ідэю не про народную іэю ну, так таксама такі момант у якім годзе прыкладна самі людзі на нашай тэрыторыі пачалі сябе індыфікаваць бела русамі я беларус э, гэта цягам 19 стагоддзя бліжэй напыну да конца хутчэй на нет нават вот другая па 19 пачатак 20 э, стагоддзя калі не э, паступова ішло спачатку з 17 стагоддзя на нашых землях лігітамізавалася назва Беелаусьсь Беларусь але на яна мела дачынні только да ўсходняй Бееларусі то бок беларусамі называлі праваслаўных селлянаўось і гэта былаці это была хутчэй назва тэрыторыі чым назва народуось такось унутры вКл была літва была літоўская Рсь і самая срайй гэта Бая русь. А пасля ў 19 стагоддзі мову вот этихх людзей якія жылі на этих землях пачалі называть беларускай uh -huh. там былі дыскусіі нехта прапаноў крывідцкая мова але ў выніку замацавалася мне это беларускае і так як люди які гаварі на гэтай мове жылі ширэй за тэрыторыю тагачаснай Б беларусі ну тубок, беларусі, жылі, шы, Заходній, то бок сходняй Беларусі жылі яшчэ ў заходняй то назвай Беарусі распаўсюджлася шэй уже на ўсю сучасную тэрыторыю Бееларусі а гэта зноўку не заўсёды этой людзі сабе называю себя беларусамі яны mm -hmm. жылі на Бой Руссі яны говорю па-беларуску але хто ты Ну ягчэй тутэйшы Ну таму что можа я поляк можа я рускі я ўвогуле вашихах гэтых нацыальных гульнях не удзельнічаю у мяне там як бы бульбу трэба садць ну вось mm -hmm. в гэта і менавіта прэттензія бытьць прадстаўніком асобнай супольнасці там рота нацыянальней это прэтэнзія пачынае фармірацца ну там у канцы ззвена хутчэйжо пачатку 20 і атрымліваецца дастаткова ну моцны штуршок калі мы кажам пра конец 19 стагоддзя гэта паўстанне кастуся каліаўскага там гэтага штужка яшчэ не было мы як бы за што цэм каліаўскага што ён агучыў гэта ідэю калі яшчэ масава такогоскі ужо пісаў про беларусаў у Ну, так, але ён хутчэй казаў пра сялянаў, якія жывуць на землях Беларусіі і літвы. Ён заўсёды і, і прыліт яшчэ казаў, прычым пра літву ўжо як пра народ літоўцаў. Ну, вот. але яшчэго за знакамітты пароль каго любіш люблю Беларусь ну, там парольем такая гісторыя что это адзін са шматлікіх пароляў які былі ў паўстанцыў mm. і парой звычайна гаворыцца не той які відавочны а то які невідаоччаны і гэты пароль дарэчы он жа захаваўся у тэкстах допыту парффеновіча Ну таго хлопца які здаў Каляскай mm -hmm. парфович прыхху змагілёва Ну, сходняй белеларусі якая называлася Беларусь, Беларусь. то бок это быў хутчэй за ўсё нейкі рэгіянальны пароль тых mm -hmm. паўстанцаў Вось это не быў гулены пароль усіх паўстанцаў там велика княство літоўскага зараз для нас для беларусаў сучасных Ну і па каго любіш люблю Беларусь Ну і ты не дакапайся ты не можаш забараніць любіць Беларусь бо гэта наша краіна і мне падаецца што з гэтага пункту гледжання гэта Ну вельмі моцнае выказванне Ну яно моцная Ну просто яго у Беларусы дасталі з э, шуфляткіжо ў пачатку два-стагоддзя mm -hmm. бок яго гукнулі там у сярэдзіне 19 пасля пра яго ну паклалі на палічку, Так, там ляжаў ляжаў і калі ўжо пачаўся пад'ём калі стала трэба ба Ластоскі відавочна до гэтага там э, доканоскага да прыклаўся і вось тады гэта пачу там калі мы кажам пра про працэс 19 стагоддзя uh -huh. то там э, вот это вот пазіцыя каріновскага ягона ўздыанне беларусаў гэта крыху раней чым беларусы былі га готовы mm. так вот таму калі мы кажам пра про працес к так э, бо на той момант беларусамі цікавіліся хутчэй эліты ну там шляхта сярэддні там дуня марцнкевич что-то пісаў по-беларуску і так далее самі сяляне яшчэ такія настолько вызвалі з прыгону вот наш узровень бы mm -hmm. абмеркаванняў что нас вызвалі без зямлі так як на это рэграваць А что як нас там называюць это ж, ну ой Вось гэта пытанне сталі важными набываць масавасць mm -hmm. так, Ну, гэта там вось пасля 1905 -го года. Ну, крычку ўзровень жыцця стаў вышэйшым. А, але атрымліваецца, што умоўна у наш кампот пад назвай нацыяяннай ідэя, мы можемм надаць інгредыент як каліноскі бо гэта ну, нас так. для нас сківаж і таксама так вось ты пароль каго любіш люблю Б белларусь ну, мы абярку у сімвалах для нас важно то что для нас важно mm -hmm. до пароль Значит, это ідзе наш год ну, і тады атрымлілася што на пачатку 20 стагоддзя мы уж самі пачалі разумець што вось мы беларусы і беларускі можа быть нават цікавіцца там хто мы адкуль ці паўстала тады пытаться то нас усіх ядна называть себе беларусами беларусы як бы гэта расцягнуты процесс но ну, наили на тэры территории беларусі 17 -го стагоддзя этой земле так называліся по перапісу у канцы 19 -го стагоддзя российской імпера великий перапісь правяла і абсалютная большасць насильнікаў беларусі на селяне яны называли свою родную мову беларускай ну то есть бы вось а, все было нормальной тому там слова что яны беларуссы были цягам другой паловы 19-стагоддзя ўжо до сучаса гучала но гэта не выклікала прэтэнзіі на нешта што мы чагосьці хочам прэтэнзіі пачалі выстаўляць нацыянальныя літы якія сфарміраваліся у пачатку 20 стагоддзя проты луцкевічы людзі які выйшлі са шлях ты разумелі што такое нацыяльныя прэтэнзіі і роз разумею, што гэта народ павінен их пачаць выказваць яны його імя пачали претензіі выказваць претензіії на самевызначэнне претензі на беларускую мову як мову камунікацій п претензій на аўтономію на развіццё сваёї культуры асобна ад расійсьскай і польскай що туди було актуальна Вось і у этой п претензіі сума п претензія сфарміравалася ну там у 1910- гады як бы ты сфармуляваў вось тую нацыянальную іэю 1910 -го году ну мне э, э... Ніч, нічога што я так э, э, у10рнула А тут бач так што мало што намянялася калісь спадар лукашук запрашал за сваю нацыальную ідэю я таксама хадзіў думал думаў, думаў якбы, як бы як сфармуляваць мне пад подумаллася что э, чаму тут актуальны 1910 год 10 тамянка э, купала сказаў э, вот эту фразу э, як бы беларусамі звацца mm -hmm. і мне падаецца вот это тое что проз усе 100 гадоў было то бок вялікая задача беларусаў э, просто пачаць людзьмі зва каб все навокал у нас прынялі в таких же сам что mm -hmm. мы такія самые шум мы нармальны Аці не думаю что першасна каб вось гэта камусьці доказваць трэба гэта зразумець самім не так, ну гэтым сэнс моц нацыя выміраецца тым колькі людзей падзяляюць ідал гэтай нацыі mm -hmm. Ну ясна что у нас за там засюды былі праблемы Ясна что калі ў 1905 годзе мы кажам пачатак дваста годдзя беларусы пачынаюць цікавіцца сабой ну гэтый працэс то пачатку закранае вельмі малую колькасць людзей, вот эту там адукаваную праслойку э, сярэдняй шляхты і нейкую колькасць мяшчан гарадскіх. это вельмі немат. Гэта колькасць людзей моцна вырастае ў 1917 годзе. Ну, як у нас пасля 20 год uh -huh. бываецца злом все такія мы хто такія і тут есть канцэрт Бларусь і ўжо там уваходзіць у гэта кола там некі там чыгуначнікі там рабочыя там не салдаты і так далее і уже этооа вырастае але это ўсё адно яшчэ маластьще абсютная большасць людзей бульбачку uh -huh. капаюць і вось гэта ўсё восьось і пасля цягам сьго два стагоддзя тут у пэўным сэнсе бСр адыграла пазітыўную ролю бо не ўсіх трагедаях и минусах все-таки людям кожны день казали вы беларусы вы живете в белеларусі и э, але при гэтым люди разумеют что я на беларусы разумели что все-таки неки не такие mm -hmm. но ну, не ну, незусім как бы неравназначная з іншими нациями ну разумелили да что чувств не хапае самастойности нейкой это комплексе он сформировался 1070 год калі небытта нация есть они бы то не, не могли ццам бы нацыя ёсць или яна на сваей тэрыторыі не такая каб ужо моцна вырашальная так, так, прыходзіць... Ну і як бы гэта і сфамувала гэта і прывяло да этой праблемы што задача людзьмі зваццана расцягнулася на на 100 гадоў і відавочна найперш трэба людзьмі звацца сабе даказацьось uh -huh. пасля пачына даказваць іншу Як вось мы можемм у Ну, восьось там зараз у сённяшняй да, сітуацыі неяк уоўно дапамагчы людям гэта зразумець я цалкам згодны что это зараз бліжэйшая галоўная задача якую можна прям нацыянальной ідэі uh -huh. абазначыць гэта пачас кіраваць сва краіне так завершыць uh -huh. вот этот этап людзьмі з вас бо у нас пачнуць лічыць по навартаснай нацыі калі мы будзем себе на радзіме кіраваць так супольнасць uh так -huh. ну это ж, вот, э, гэта яно і будзе э, Вось там я цалкам згодны той что гэта разумеет не ўсе люди у беларусі в Euh, гэта з навоку натуральна, а, іч, на з інш боку гэта нідзе і трагедыя, у нас вялікі яшчэ адсотак гэта, тага, як солай кажуць балота, людзей, якім абыякава і яны не разумеюць, што ад іх абыякавасці э, вельмі шмат што залежыць. Mm -hmm. Гэта вось таксама такі а, наратыў я не ведаю адкуль ён узяўся але я просто сама з такім сутыкалася а, калі мне казалі что ты высовваешься навошта табе гэта трэба выказваць свое меркаванне ты ж а, а, маленькая там штучка маленькая гайка вялікага механізму ты нічога не рашыш і мне падаецца что шмат хтоз людзей так лічыць что яны нічога не вырашаюць а фактычна ж да с тых маленькіх вось механізмаў і ствараецца адзін вялікі механізм пад назвітам дзяржава, пад назвай свая нацыя. І вось якім чынам мы можам тады данесці гэты той людзей праз нейкія адукацыйныя праграмы, слухай тут мне здаецца не у адукацыі справа Ну а что люди неправильноіль казалі Ну это ж чалавечая мудрасць ну реально один чалавек нічога не можа і это рэальна что все хто спрабавалі апошні што гадоў атрымамальную атрымоўлю по голове мы не один чалавек Ну вось тобой там але гэтаму не трэба вучыць просто показваць то есть люди ну то вай паперша абазначым, што у дэмаркрататычных краінах таксама ёсць праслойка людзей, якія таксама ліча, што іх нічого не залеацьць і яны жывуць сваім прыватным жыццём. Але тут табе значна прасцей, зразумець что твои маленькіе высілки могуць мець эфект uh -huh. на узроўні городадского самакіравання вясковага самокіравання ты ўсюды когогосьці выбираешь от того кого ты выбрал залежыць як у потом дороге будуць паклаціны які інвеститыцыі пойдуць а, Польша зараз тут недавно выборы прайшли все люди бачаць наколькі их выбор на нето уплывает просто визуально это бачыш то ясно что гэта часам патрабуе смеласти часам не патрабуе смеласти але ну тыкаеннями живвеш разумеешь что это працуе у беларусу няма гэтага в опыту и mm -hmm. тут трэба не вучыць а нейким чынам рабіць это опыт ну давай так калі спастим мы говорили там про магдапское право на минулых этих сустрэчах у нас проблемаем у тым что вельмі малая колькасць судей адносна пропорцыянальна удзельнічала гэтых у гэтых змаганиях и Вось э, і чым для нас каштоўны дваты год што нарэшце шмат людзей гэ да это долучылася вось это важ бо да гэтага ну ясна что там і у 80-х у там, дзяды Чрнобыльскі шлях таксама mm. шмат але там гэта ж было крыху яшчэ, А, там ж эканамічных было куча праблем то есть лю просто там полкі гэтыя пустыя там шмат фактараў было а вось двадцатым годзе вот ну просто нациямі uh -huh. вышла вот. і агулам праблема того что у нас вельмі мало людзей удзельнічала там что не было ты праслоўкі гарадскіх там магдабургское права восьось с соім давно разбуганы быў і людзі просто не разумелі для чаго это ўсё трэба то і атрымліваецца тады я зараз уяўляю наш камот мы туды дадаем вялікую колькасць людзей вялікі кампот нацыянальная ідэя мы туды дадаем нацыю вялікую колькасць людзей атрымалася што кастуся каліноскага двадты год два да. ну, відавочна трэба датаць 88 там 91 ось там перыяд Б это ж таксама можна туды дадаць таксама вельмі моцна паўплывала на фармаванне нас як нацыі усведомленне нейкіх сваіх нацыянальных ну, по выніку так или бачыш таксама конкретно у там 18 годзе пра Бнер я думаю даведалася суммарна меншасць жыхароў белеларусі uh -huh. людям там хапала сваіх проблем але у чым сэнс развіцця нацыі что яна развіваецца не не толькі на ўзроўні лю людей там на узроўні сімвалу і вобразу вот дзіўная штука з нацыі mm -hmm. што это моцная сіла якая працу яшчэ на ўзроўні інтэлектуальным І вось там быН это быў выбух конечноось ну як стварэнне сіх mm -hmm. нацый тагачасных Вось гэта тое што зафіксавала за беларусамі пэўную такую дзялку у mm -hmm. этом сімвалічным свеце вобразу ну, таксама мы уже про гэта казалі што фактыч тое чтобыН здарылася это таксамацуд тому что за вельмі кароткі прамежак часу. А, атрымалася пабудаваць сваю хай і не на доўгі перыяд часу але тым не менш абвесціць ну, абвесціць да, так, так, так. ну не пабудаваць ну але прынамда абвесці ці гэта таксама свайго рода цуд які вось тойх кавалачык таксама кирпичык які пайшоў потым каб мы зараз смелі сваю незалежную краіну і проста атрымліваецца што калі мы кажам пра нейкія важныя перыяды якія мы вось у гэты кампот нацыянальнай ідэі укідаем это заўсёды нейкія перыяды барацьбы ну, відавочнае люб нацыянальная ідэя беларусу гэта барацьба не ну чекай, я, можна яшчэ просто скажу так хуценька пра что я мне падумалася а У uh, 17 падаецца годзе, калі з паўзла у вільні Агаррагідемміна, там жа знайшлі парэшткі кастуся каліоўскага і паўстанняў. І ў 19 годзе было перазахаванне якое было у вільні з усімі вельмі файна-класна арганізавана. І туды прыехала шмат беларусаў, у тым ліку з, з, з белачыроўнымі-белымі сцягамі. І ўжо праз год літральна гэтыя белыя чырвона-белы сцягі перакінуліся на вуліцы Менска. То ты не знаходзіш у гэтым такі ну, таксама долю сімваліза што вось паказаўся кастусь <laughs> каліновскі і ў беларусі вот такая яскравая зсноўку падзея якая стосоттка ўвайдзе ў гісторыю белеларусі таксама кель моцны сімвал і і Ну, вот, ты знаходзі гэтым некую не, ё... ну, про гэта шм, шмат хто гаварыў что сапраўды гэта вельмі дзіўна супадзенне вось вельмі сімвалічна что 19ты год пахавання кліоўскага іншых паўстанцаў вось двадцаты год это двадцаты год это канене ну вот да гэта і гэта не нечаканым чынам знока яшчэ раз узвялічвае вобраз каліноска так пра што мыжо гаварылі <гум> да? што падаваласяся б ну быў ты шляхцюк і быў ну быў адным з кіраўнікоў паўстання што а не ён кожны раз праяўляецца і праяўляецца але пры гэтым усім тое што там умоўна беларуская нацыянальная ідэя гэта вось некая ідэя да барацьбы змагання ты не зусім згодны ну пракай перша ўсе нацыі фарміруюцца ў змагаганні ну нацыя ж гэта што такое это ты Uh -huh. як бы нацыя это шлях у якім ты знаходзіш свае межы uh -huh. Ну нацыя пашыраецца да нейка ўзроўню і пачынае канфліктаваць суседзямі непазбежжана нацыя это заўсёды канлікт нацыя без канфлікта які сэнс ствараць ствараешь нацию калі табе трэба доказаць нешта так а, а, свае правы нейкія свайго народа абараніць калі тебе ніхто не рэппрессуе то бі доказ нічого не трэба я можа бытьць вельмі проста на юна у гэтым плане восьось ты кажаш что фармаванне нацыі гэта як бы ёсць барацьба что камусьці трэба штосьці даказваць але мы ж зараз живвем у 21 стагодзе а просто дамовіцца нельга ну без барацьбы а просто сесці і дам дамовіцца ну перша старэння нацыі это 12стагод давай всетаки але у нас у беларусу просто ж барацьба прыцягваецца там что мы не дафармава пэўным сэнсе ну, калі вот пара нацыянальныя працесы казаць так тому что э, мы не дафармаваныя у нас не было пэўных працэсаў там ну, не ведаю самое бане все нацыі прайшлі праз нейкі працэс грамадскага расколу mm. мы этом наўнаказалі недзе у нас ён был розжаттушаваны так за апошнія 100 гадоў Вось вот... мы пад ну, да, это тое что людзі праходзілі сто год назад а mm. у нас mm. она цяпер у Ну і мне падаецца што вас пра гэтаму. І ў гэтым сэнсе асаблівасць беларускай нацыі гэта якраз не ў ярких эпізодах змагання, а ў тым, што ў сітуацыі, калі мы не змагаемся і падаецца ўсе глядзяць, а ўсё беларусы. наконец-то дажылі сваё. Мы працягваем выжываць у сітуацыі, ну, мы працягваем жыць за рэпрэсій, нейкіх там уже ўсё пазабаранялі,ё но нейкім чынам, без нейкага змагання по тихеньку по тихеньку выбудовваюцца нейкі структуры інстытуты з'яўляюцца магчымассці дзе кніжкі выдаваць і толькі нейкая сітуацыя злома беларус об мы там обозначились банеру ці там незалежная Беларусь есть для мяне хутчэй бы нюанс беларусаў прычым гэта гэта, гэта прынпе кладецца і на больш старую гісторыю mm -hmm. ВК что тутэйшы народ нейкая супольность тутэйша гэта про нейкое фармаванне сябі і выжыванне по вялікіх канфліктаў uh, у ней на нейкім узроўні не такім незаўважным uh, я пра мяне спадар лукашук не клікаў да сябе у праграму на Але вераадна каб мяне попрасілі сфарваць які я бачу Ну вот некую нашу агульную нацыальную ідэю я б сказала что гэта прабараніць сва і бараніць не абавязкова як змагацца а клапаціцы і ахоўваць у любых абставінах потому что вось тое што мы з тобой таксама прамаўлялі ў мінулыя перыяды да падавалася б паланізацыя русіфікацыя але мы ўсё яшчэ тут і тут цікава у якой форме ты бароніш сваё Bo можна ж бараніць выходзіць на плошчы там з шхвіламі косамі пра кожнай сітуацыі, а можна схаваць сваё дзесьці і нікому не аддаць і, і не, не вылазіць асабліва Вось то беларуская форму бараніць сваё гэта пра хутчэй пра нейку дыпламатыю не про не канфліктнасць так І над не беларускае тутэйшая По Мне падаецца нешта такое было і ў ВКл, дзе чамусьці, Вот эта русінская цывілізацыя досыць лёгка падалася там таталіцызму Вось з нейкай ну там не дуже білася за сваё а спрабавала просто схаваць свое там абараніць просто ў нейкіх сваіх гэтых То бок больш нейкай дыпламаты да не ну гэта дарэчы вельмі цікава потому что нават калі мы паглядзім на хрысціянстве якое яно ёсць зараз у беларусі наша вельмі перамешана з паганствомм з язычніцтвам і гэта верагодна таксама такая форма дыпламатыі что як бы ты зусім не будзеш адмаўляць штосьці штосьці новае але пры гэтым с своеё старое захаваешь і по выніку ж атрымалася так что ну на нашай тэрыторыі вось Гэта як праваслаўныя, якія прыносілі ў вёскукі сам, вот саму гэтую веру і ім прыходзілася падстройвацца пад пэўныя паганскія і язычніцкія там святы, калякі, раствор. Уё ж гэта сумяшчалася, тлумачылася по-іншаму. Мы тут конечно заходим на эту такую э, хісткую глебу вот этой хваста, абу гульнення ў нейкіх нацыянальных характарыстык это все вельмі такое незначна. Але калі спрабаваць все-таки нешта такое выцягнуць усё і гэтай там десятгадовай гісторыі, то я выцягную на это гэта, про э, умение адаптоўвацца э, і спроба бараніць сва непрасканфлікт, А праз э, нейкі дыпламатычныя падыходы, Што часам працавала, часам не працавала, бывала па-рознаму, Але гэта пэўная характарыстыка, мне падаецца. Але ці э, не праджае гэта вось, той самы міф пра памяркоўнасць? Ну ён звязан з ім так. А ты сам вось як думаеш памяркоўнасць беларусаў, гэта добра ці дрэнна, там што ў большасці сваёй гэта трактуецца як штосьці дрэнна. С ну, это з'ява, якая мае як любая з'ява там два бакі. Да, як бы а, ну нам же падабалася раней вот, цудоўныя часы десятх гадоў калі там все навокол нас любілі і лічылі што беларусы гасцінныя не ствараюць нікому праблему Вось і всі мы былі добрыя і палякам і літоўцам расіянам украінцаў Вось это ж таксама пра памяркоўнасць mm -hmm. так ж это ж нам падабалася Я думаю всім падабалася Вось у Але ў той жа час ну да там э, то што не ўзялі вілы ў двацатым годзе это так сам пра паяркоўнасць добра ці дрэнна ну цяжка сказаць э, я тут так думаю что зноў варта глядзець глыбей у паяркоўнасці По ёсць свае негатыўныя рысы але ёсць пазітыўныя э, нам варта зразумець взять максімум ад пазітыўных рысаў mm -hmm. вось в зноўку гэта все вельмі хістка это всеешне мы пачынаем ужо гуляць у нейкі там сімвалізм але вот эту нашу здольнасць да нейкі дыпламаты трэба развіваць Ну гэта наша напрацоўка тысячигадововая але ў той жа час трэбамець змагацца з негатыўнымі рысамі памяркоўнасці то бок немагчыма заўсёды ісці на кампраміс ёсць моманты калі трэба все-таки адстойваць сваё ось любыми ресурсамі тому что ну без гэтага нас як тысячу год будуцьстаянна вось ме месцамі пераручваць бо а, калі ты не маеш ніякіх я карэй ну то цябе носіць по ўсім моры прыгожая ну але ж атрымліваецца што цягам гісторы у нас і былі гэтыя моманты калі мы адстойвалі с свое просто недастаткова не массава ну ды нават і двадты год гэта ж таксама пра адстойванне сваё гэта ўжо не пра памяркоўнасць Про для мяне памяркоўнасць гэта больш з пазітыўнага там что адзін з асноўных рухавікоў эвалюцыі это якразі прыстасаванне mm -hmm. это тое што ты можешьш хутка адаптавацца гэта вось у тым ліку і дыпламатычнасць пыта мець гэта як мець гэтага карысць і выгоду для беларускай нацыі бо як бы прасоўваць гэта одно а як з гэтага мець карысць гэта другое ну хотя мы маем ведаеш там э, калі мы беремем там 1917 год адна з там ярких характарыстык беларуска нацыянальна руху што сама банер была досыць слабой с, там параўнанні не ведаю там з украінскай народнай Рспублікай з літоўскай там ці латышскімі нацыянальными утварэннямі але беларускія прадстаўніцтвы у тым ці іншым фармаце былі у пры украінцах пры паляках пры літоўцах пры шаах прыэсстонцх усюды дзейнічалі ці белрускія атрады ці нейкія беларускія беларускі дыпламатычныя прадстаўніцтва ці ўрад уваходзілі на он беларусы то есть беларусы былі усюды іх менш было як бы у самой беларусі а навока і на ўсюды гулялі нейкія гульні і зараз у нас нешта такое ж атрымліваецца мы проигралі ўнутры на вонку мы вот пачынаем нейкіТ вот это вот гуляць нейкія гульні дыпламаты нешта навязваць нейкія стасункі пятыя дзя недзешць дзень лепш ну сам працэс відавочна ёсць да? заўважны ён відавочны і гэта нейе паўтррэнне гісторыі і гэта вот пра гэту адаптыўнасць насно на боку класная бо прыносіць выгоды але з іншага боку у цэнтры зноў пусткра Але можа быть у Беларусі унут краіны вось у центрэнтры там не пуста а там таксама люди адаптуюцца і чакають моманту вот... але калі момант прыйдзе як бы які навык у нас есть каб інскаястацыя вот, у нас есть навыкок адаптынасці Ну там я кажу як бы калі мы пачынаем раскручаць всетаки все это сімвалічныя гульні то, Ну, трэба разумець, што только адна навыка мала. Ат адаптыўнасць это класная трэба развіваць, але трэба напрацоўваць нейкі іншыя навыкі. Это mm. навык умення якраз ай, трымацца за сваё. І вось гэтая адказнасць за будучыню сваёй дзяржавы, Ну, бачыш ну адказнасць відавочна мне вельмі падабаецца это слас пра за адказнасць але ж пра адказнасць гаворы цяперашнія чыноўнікі про Лкашенко якія сядзяць і кажуць там хоть так ратуем краіну mm -hmm. ведаешь таксама про адказнасць mm -hmm. і это зноў про адаптыўнасць то есть можна быть супер адказным за краіну при этом супер адаптыўным і працаваць у там царской адміністрацыіось Я не ведаю як гэта выкрутіцца Ну тут хутчэй вядзецца проз дарую агрэсію mm -hmm. напэўна у банальный адказ что что э, з'яўляецца найшым баку ад адаптыўнасці это хутчэй прынцыповая неадаптыўнасць принципыповая агрэсіўнасць ну нейкая готовасць адстойваць сваё там при любых абставінах ну, украінства прыклад показваюць вот uh -huh. як такое у сабе выгадаваць это вялікае пытанне Ну мне падаецца что тут просто яшчэ такі момант это дарэчы таксама падаецца ты у дзесьці казаў інтэрв'ю што такая асаблівасць беларусаў што калі на іх цісснеш а на пачына супраціўляцца что ну вось пакуль умоўна моцна не націснеш ты не адчуеш моцны супраціў і верагодна мы просто шэнень там не ў тых абставінах у якіх там зараз знаходзцца украінцы бо ну у Там вось прям пытанне даці, не, там няма чагосьці пасярэдзіне, там вось выяўнае зло. Э, і ну, выяўны бок, які прымаюць людзі. У нас жа ўсё ж таки у нашайще ёсць вот это да? не ўсё так это значно пасярэдзінкі, перажыву, пачакаю. А вось лепш нечуут нетаць, плюс вельмі эфектыўна там зачыщаюцца ўсе палі, капну вось падымаць нейкія спрэчаныя тэмы знутры краіны это а, рабіць складаней. І вось у таких сённяшніх умовах, якія мы маем калі раптам у нас будзе вось тое акно напрыклад да, про якое мы кажам то мне падаецца спрагназаваць что яно як атрымаецца мы не можем ну, слухай зараз за апошнія три года столько все здарылася что реально вельмі складана прагназаваць што дзе як будзе Вось томуу цяжка э, ставить нейкіе тут нават прогнозы Ну адзінае што глядзі калі мы кажам пра здатнасць э, некай нацыі бараніць сваё mm -hmm. это ж не толькі пра нейкі там нацыянальныя рысы гэта яшчэ пра наяўнасць структур якія валодае нацыя інструментаў арганізацыіпартый саюзаў урадаў Вось э, гэта важна іграе Таму што можна бытьць там супер ваяўнічымі але калі ў цябе няма, Там як бы усімі прызнаных вваждей кіраўнікоў, ну, то гэта ваяўнічасць, бы ну, выйдуць людзі натоўпам з віламі і ўсё. это нічым не скончыцца, То пытанне структурнасці. Вот, наколькі беларусы а, маюць свае структуры, наколькі на зараз вырастаюць. Вось, гэта зараз важнае пытанне. І гэта добрае і складанае пытанне, ці ёсць там у Беларусі захаваліся інстытуты, Ну, неабавязкова там я пра любые інстытуты якія кіруюцца беларусамі па свеце внутри беларусі звонку дзе заўгодна але ж яны выбудоўваюцца і мне яшчэ падаецца важно э, заўважыць адзначыць як ты казала на самом пачатку што шлях які мы праходзім зараз вось у нас зараз некая э, грамадская да такое супраціў ідзе шмат хто з краінаў прайшоў гэта 100 гадоў таму раней раней а мы праходзім гэта зараз і вось калі глядзець прыклад мо на іншых краінаў наших блізкіх суседзяў яны гэта прайшлі пераадоллі і выйду і выбудавалі свае незалежныя краіны нас чакае такая ж будучыня Ну бачыш мы трохі па-за кэксттам тому что все то адбывалось у два стагод зараз прыходз нейкі ново зусім дзіўны час які просто ў тумане тут як бы з усіммітым развіццём эхналогій увогуленіясная там роля нацыі там у свеце праз 50 год і ў гэтым сэнсена з вялііхх задач у нашай супольнасці это ну банальна быць актуальными разумець бы куды еще ідзе тому что шмат якія наши, Мытай зада, якія мы, мы ставім перад сваёй нацыяй, там абавязкова стаць там беларускамоўнымі ці ж тамсе ведаць вершукупалы, яны могуць аказацца проста ў нейкі момант, mm -hmm. засленасць актуальальная. Але можа раптам аказацца, што не ў іх самае важе, што выжыванне там нацыі супольнасці будзе щось іншае залежыць. Вось і я над не уяўляю чаго? Про зараз усім іншы час і мы са сваім запаздалам тым рухам, зноўку пытанне можа нават мы можемм зможам нейкі момант злавіць карысць нашай недафармаванасці у сітуацыі калі іншыя нацыі пачнуць як бы трансфармавацца ў нешта новае а мы такія недафармаваныя хутчэй можам этот шлях прайсці да чагосьці новага так то бок альбо не можем тут ёсць розныя сцэнары я просто да таго што не лінейная зараз гісторы адбываецца ўсё наперадзе ў тумане А что дакладна у абб'ядноўвае беларусаў. Што спрацуе, ну і не веда, у 90% выпадкаў на кожным беларусі. У цябе ёсць такая думка, што гэта можа быць. Таму што для мяне мне падаецца, што тэзіс, які дакладна аб'ядноўвае зараз усіх, ну, вось у сённяшні час. Гэта теза пра незалежнасць беларусі. Про мы ўсе яе бачым верагодна да, па-рознаму. Мы ж фармально зараз незалежная белрус незалежная mm -hmm. праблем у беларусі что беларускі народ не кіруе беларусю вось то бок пытанне э, таго каб беларускі народ пачаў кіраваць сваёй краінай сваёй дзяжавой верагодна камусьці і не вельмі хочется кіраваць але ім важно каб хтосьці пра што аб'ядноў так так що вельмі важно каб кожныя і кожная грамадзянин грамадзянка беларусі прымалі хотьць некі ўдзел у, у фармаванні будучага Ну про незалежность я напўню пагаджууся мае уражанні до два -го года асабістыя і мне падаецца ну нейкі тампытанікі проводзіились яны заўсёды казалі что так блусім важна незалежнасць зноўка яна заўсёды была важная у нейкім союзюзе то бок адные гляячы васвяз іншого союзюз Россиі, Але э, не тыя не тыя э, не выступаюць за пазбаўленне беларусі самастойнасці у любых союзах все кажуць что так нам трэба бытьць аўтаномнымі самастойнымі абавязкова Вось э, Ну і гэта тое что выросла за ну за 100 гадоў все-таки не дармашпіслета 100 гадоў так і ну натуральна но ну, беларус жыць у Бееларусі шмат па поколениення у лю людейй прыжыло у Беларусью дзяржаве Беларусь Ну як бы лагічна что гэта простая думка людей аб'яддновыя яшчэ там тэндэнцыя сённяшняга часу что ну-за того что вельмі шмат людзей відавочна да выехалі з краіны тэрытарыяльна фармуецца быццам бы такая супольнасць что ну, беларус гэта не той хто жыве у беларусі а той хто сябе там адчувае беларусам ці беларускай і вось як ты думаешь мы у гэтым у супадаем с думками тых беларусаў беларусы якія знутры краіны ну по-перша в беларусе жыве шмат мільёна людей яны розныя ну все-таки и там полярная так разуммею меркаванне разыходзятся раз два ну відавочна мы починаем по-іншаму думать чемлю беларусі нават люди там близзкіе нам іидеалагічна uh -huh. ось відавочна адрозненне есть три э, думка про тое что беларус это той кто не э, лепіць сябе беларуса а не той хто жыве на тэрыторыі белеларусі ну, это важна і правільная думка там што меа так гэта пра нацыянальную як бы ідэнтычнасць про тое што Ну у чым сэнс як бы нацыянальных чаму нацыянальнай ідэі досыць актыўна развіваюцца тому что у аб'ектыўна Ну з аднаго боку это шмат пафасу патрыятыззм усяго астатняя з іншага боку каб быць прадстаўніком нейкай нацыі сярэднестатыстычногочок нічого не трэба рабіць ён <гум> нарадзіўся пайшоў у школу Я там сказалі что он прадстаўнік суперкласнай нацыі ён тамдзесьці побач жаніўся купіў трактор там як бы і ўсё Вось і яму для нейкай для фарміравання свой на националальной я автоматматычна фарміируется паступов вот трудная бярозка вот там любимый спявак это часто не ідэалагічныя сімвалы мы праіхказали mm -hmm. да? вот там дранік ці нешта яшчэ і фарміируется нейкі ён моцна разумею себе прадстаўніком гэтай нацыі але не тому что ён что-то там будаваў просто том что он жыццё mm -hmm. гэта прошужу Вось а, а мы стаим на мяжы того что як мага больш беларусаў павінны Ну гэта наш выклік а павінны разумець што на б белрусі нерус потому что жывуць у была а таму што бяру на себе вот эту крыш мы жноку про крышу, ну, крышу на жаль mm -hmm. Вось а, і гэта суперскладана тому что шырокія масы вот ты гульнях ніколі не любілі удзельнічаць але гэта наплыў на тое что выклік і вот белрусся за мяжой на это выклік вымушаны адказваць больш актыўна чым беларусы унутрыця у беларусаў унутры у мат у каго падобны выклік. Вот. Uh -huh. Мне проста яшчэ падаецца, што тут розніца ў тым, што калі ты з'ехаў з Беларусі, то фактычна ты ўжо страціў дом і табе быццам бы тут ну, не так страшна, потому што ты ўжо шматчаого згубіў ну да может быть гэта ёсць калі ты знаходзіся знутры краіны і верагодна шмат хто там робіць шмат чаго карыснага у тым ліку і для нас тых хто тут і шчыра дзякуй вам за гэта калі выглядзіце нас беларусі просто ведаеце што вы лепшыя але не ўсе могуць гэта паказваць і трактаваць таму што ёсць што губляць і ёсць вельмі шмат чаго губляць гэта як мінімум ну свой дом Вось там так я згодна, што гэта выклік і я згодная ну от, і для мяне тое што ты кажаш гэта вось ну пра адказнасць гэта разуменне таго што трэба штосьці рабіць для того каб штосьці было далей І для мяне гэта вельмі пераклікаецца напрыклад з тым жа пачаткам два стагоддзя калі таксама ну фактычна інтэлігенцыя, не ўсе але таксама інтэлігенцыя актыўныя людзі узялі на сябе гэтую адказнасць узялі гэты выклік і ў тым ліку дзякуючы таму што яны рызыкнулі і нягледзячы на тое что там не атрымалася Але я думаю дзякуючы гэтаму мы маем магчымасць зараз прынамсі рабіць тое што мы робім і гэта таксама вельмі важна і я думаю что важно, Кожы і кожнае з нас зразумелі, што тое, што мы робім зараз, яно, верагодна дасць магчымасць, калі не нам, то тым, хто будзе пасля нас таксама атрымаць магчымасць кіраваць у сваёй дзяржаве, каб улада сапраўды наежжала народу, хочацца верыць, што мы до да гэтага і идемём. Нуе, мне хочется верыць, што я яшчэ застану гэты час. А, не, ну, гэта заўсёды так бывае великкія зломы яны проводяць для того что у вот эту там дзейнасць национальна уліваецца больш людей mm -hmm. Ну і у нас этотбыся там восемнаца годзе 89 і зараз у 2020 ось і зразумела что ну там у людей за межой у людей в беларусі розныя выкліки свае я упомнішу белеларусі на э... Ну, як бы шмат лю людей таксама ты выкліку спрынялі, разумелі і робяць нейкі свае справы или просто моўчкі. там не здаецца нават і у дзяржаўных структурах, і нейких недзяржаўных і у ббізнесе.ось Ну просто чарговы раз беларусы робяць нейкую там маўклівую эвалюцыю, калі як бы шмат казаць нельга, але от, трэба паціху нешта рабіць. Таму ну працэс ідзе, процес ідзе. Як ты думаш, як бы можна было апісаць гэт нацыянальную ідэю, маючижоовсць той камот з тихх значных і велічных падзей інгредіентаў, якія ми туды накілялі? Ну тут з розных бакоў. Ну ёсць одна а, крыху можа рыскаватая думка, якая у мяне круціцца нездацытаважная часткай гісторыі. Uh -huh. Ну і ж такі вобраз дзяржавы і клеввіфана, так якога выніка вялікага монстра, які ў 17емна годзе быў у 18на стагодзе быў прапанаваны. Вось э, Мне падаецца у нас зараз шмат чуго круціцца ў вакол леввіафана. То бок ёсць беларуская дзяржава, якая выйшла з-пад нашага контролю, ну, пацераці ніколі не была под нашым контролем. Uh -huh. І наша задача, вот ну, неяк падпрадкаваць сабе гэта э, гэту пачвару так ну восьту структуру вялізную альбо э, ці пабудаваць нейкую сваю асобную што вельмі дрэнны формат развіцця падзей але ну один з мы вымушаны зараз за мяжой будаваць нейкаяе э, свайго uh -huh. левіяфанчыка такого тут гэта гадаваць Вось э, то бок э, для мяне вельмі важная гісторыя про неабходнасць фарміравання сваіх структур Ну, того не... Ну вот мне с... даўно эта думка сядзіць што мне падаецца адна з рэчва якія беларусам вельмі важна зараз научиться рабіць вельмі хутка это вот, ствараць свае э, структуры дастаткова агрэсіўныя каб яны э, маглі выступаць з палітычных пазіцый і вучыцца вельмі хутка каб э, паспяваць адаптавацца да, і гэта ўсё яшчэ трэба рабіць у сучасных умовах дзе ты партты mm -hmm. можаш стварыць праз тэлефон па сутнасці і вона будзе эфектыўнай таму ты сотні тысяч людзей сабраць на мабільніку моб... і як гэта зрабіць эфектыўна як бы вот гэтых новых умовах гэта яшчэ дадатковы выклік фактна вось это гісторыя пра леввіфана это же гісторыя с семнадцать стагоддзя і мне падаецца тое что ў двадцать один* стагодзе мы ёсць, у нас ёсць свая держава якая неякая але незалежная это ўсё ж таки прыклад таго што мы выбудоўываем Да, можа бы не вельмі паспяхова з памылкамі ёсць у нас багі лагая наш лівіафан перыядычна ну але прынамсі ён ёсць мы вучася мы намагаемся і гэта мне падаецца пазітыўную моманту ў дадзеной туацыі і гэта ну, дае некую веру будучыню что навучымся большельвефанза это наш скач на мяжы бы прова нейкай не обвалиўся туды вот это ёсць нюанс Ну агул так як бы можно глядзеіць на все вельмі пазітыўно что это процесс ён ідзе Вось іізноўку усе державы переживали свае нейкіе там диккттатуры аўтократы мы по сам переживаем это это опытпыт ён увучыць Вось можна канешне не так паглядзець да. Ну тому а, я б зараз максімальна спрасці у той что мы называем нацыянальнай іэей да ідэі вяртання справеддлівасці ў Беларусь і гэта важнона ж не толькі нам то ому рэгіёну важ каб у Бееларусі была нормальная спакойная адекватная ўлада якая прадстаўляла народ Ну бо гэта ж пытанне, Вот этого легендарнага балта Чорнаорскага саюзу это пытанне бяспекі вялізна тэрыторыі Чорно-дыбалтыйскага мора. І ў гэтым за усе і чакаю чаму ад беларусаў што давайтеце ўжо там што спакою рэгіёна это не прынессе, но нейкі такі кавалчак стабільнасці дакладна. Это важна не толькі нам. Таму пакуль што моя нацыянальная іэя тут простая, вяртайне справядлівасці такім чынам атрымліваецца но вось подссумоўваючы нам вельмі важна каб для пачатку беларусы самі усвядомілі сябе что яны вартыя что яны важныя что яны асобныя что мы агульны ну асобны народ и які даўно і моцна с змагаецца штось робіць стаіць на нагах бароніць с своеё у тых ці ў іншых праявах узлечы таго там які быў час якія былі магчымасці і гэта таксама ну, класна моцна і таксама сусім вось, вось гэтым нам трэба трактраковать верагодна не толькі сабе, але і всемуму свету показ, что мы там не некіе бедные, несчастныя там ну дапамажце нам, а что восьось мы выбудовываем своего левіяфана мы справимся дарэч самі, але нам просто крышечку трэба ваша там 10 падтрымка, 10 допамога да і трактваць таксама людям, якія верагодна знаходзяць свой Б беларусі, капяны таксама не сумняваліся, хто яны. Што яны важныя што яны ёсць і незалежнасць краіны гэта наша агульная каштоўнасць пра важнасць люй у беларусі цалкам згодны про то што это агульная каштоўнасць цалкам згодны это важны дарэчы момант што мы зараз шмат дыскутуем про там коле сцягу гельбу на варарта часам успамінаць, што у нас ёсць агульныя каштоўнасці незгодна, што незалежнасць это э, цэнтральная центра, з них. Э, таму, Ну, агул, с беларусамі ведаеш мне падаецца что ўжо няма праблемы что беларусы не ведаюць хто яны ужо ну вот апошні 30 год все-таки далі магчымасць беларусы ведаюць хто яны ужо мне здаецца нейкі комплекс непаўнавартасці які там бы яшчэ там 20 год назад но ну, я ўжо такого не ма но ну, я яшчэ памятаю дзяцінстве вот гэты момант калі там нават называцца беларусам некаторыя пачыналі рыввіиться вот что-то было Ну А, ну тыні нейкі моманты заразраз mm -hmm. это нават уявіць сабе складана гэта працэс пройдзе праблема у чым уже ўсе беларуссы ведаць што і на беларусы і на это не сробятся Ну і не ведаю з гэтым рабіць вот як бы mm -hmm. ш... ну мы беларусы далей што А далей трэба на новую гару здымацца Вот это правяртан справядлівасці пра, вот пра... Правертання... пра стваэнню структур параграм грамадзянскі абавязак вялікай колькасці людзей пра адказнасць беларусу можна без адказнасці ляляе беларус дранікі ем. Ну, а, так, да. а тут оказывается только на гэта падняліся, а тут яшчэ адна Ці справімся мы з гэтым выклікам і ці будзе гэта для нас як для нацыі станоўчы вынік? Памарым, пауяўляем, Мош глядзець пункту гледжання песемізизма, Мо заглядзець з пункту гледжання аптымізма на туацыя? Что такое станоўчы вынік ну то что мы атрымаем ну я думаю что э, дэмакраты Б белларусь э, вернется на Хоця ну, ну з які сэн сказаць я думаю што будзе это, это формат того што як бы яно само адбудзецца ну само не адбудзецца вот наве ну, трэба укладвацца Тады трэба Шыз... формулляваць уже так каб ну прынамсі там ты хто глядзець гэты падкаст да у галаве вось сабе вось это закладаіш што дзякуючы нашим дзеянням дзякуючы нам дэмакраты у белларусь вернецца так? Ну калі мы нармальна укладзем у гэта Ну зараз трэба шмат укладвацца відавочна і тут яшчэ праблема што не зусім яснова што яшчэ трэба шмат думаць прыдумляць спрбаваць помыляцца вельмі важно треба зараз шмат памыляцца не трэба памыляцца але трэба рабіць так шмат каб помылок было шмат А для того каб выйсці на тыя механікі і ідэі якія нам дазволяць вырваць Беларусь з лапу рускага свету бы это важно зараз Вось і вернуть туды справядлівасць ось тому шмат работы наперадзе но ну, як бы вот, все что можна с сказать у Я думаю на гэтай такой ведаеш такой пазітыўнай пози... працоўнай <laughs> ноці мы скончым што у нас сапраўдышча шмат працы мы шмат указалі пра адказнасці Мне вельмі хочется верыць што нашыя гледачы таксама як і мы разумеем, што гэта выклік гэта наша адказнасці і безумоўна ад нашых дзеянняў залежыць будучыня, якая нас чакае вельмі хочацца каб былі выбудаваны вот гэты механізмы пра якія ты казаю інструменты і я прынамсі ну вось пасля таго як ты сказаў я зразумела што сапраўды гэта вельмі важна рабіць шмат і памылкі гэта цалкам нармальна тому что у нас у наш нават дэмакратычным асяроддзі шмат бывае что памылкі нейкія да, ўспрымаюцца прям уж такі але ж мы вучымся мы сапраўды яшчэ выбудоўваемся і супер что мы сегодня прагаговорилі што мы у пэўных момантах адстаем от ад іншых там прыкладнано каляста гадоў і гэта таксама вельміваж ну просто трымаць у гал головеве что помыляться гэта нормальноальным мы помыляемся але ну мы крочым наперо ты хочется верыць что робім некія вынікі высновы з тых помылок калі мы помыляемся Я думаю что ну Я веру ў тое, што ў нас усё атрымаецца. Я веру ў людзей, у нас, у беларусаў і беларусак. Усё будзе добра, хоча что-нибудь з чэшказа пазітыўна. <звёздна> Дзякуйсім, хто даслухаў гэта ўсё до конца верхходна вам не проста абавязкова пішыце што думаеце вы з чым згодныя з чым не згодныя гэта цалкам ок калі вы можете напрыклад з чымсьці з намі не пагаджацца гэта нават супер абавязкова пішыце вашыя думкі ну а я Щ раз вам скажу, что з вами была Лизаветр, Мохав Кудович, вы наЮ YouTube канале годна. Не забывайте ціснуць подобайки, подписываться. Такса подтрымлівайте нас на Паreён і у нас есть кнопка подтрымки на YouTube канале, калі вам так зручней. Ну А мы з вами развітваемся і кажем до новых сустрэч. Пакуль, покуль.